Вітаем вас у Варшаве, Віктор Дмитрович, на канферэнцыі Новая Беларусь. Вітаем вас у публічным жыцці ізноў, ну і з усмешкай перадусім. Вялікі дзякуй, я таксама мне вельмі прыемна быць у вашай студыі, і я таксама вітаю вашых гледачоў і слухачоў. Вось, ну пачнем ад самай свежай. Ведаю, што вы ўжо многія інтэрв'ю расказалі на гэты конт па вашай ідэі Беларусь Нетворк. Я тады, можа, толькі дэтальку удакладню, чаму менавіта цяпер і чаму вы цяпер пабачылі менавіта патрэбу ў такой ініцыятыве. Я б адказаў на гэта пытанне не то, што менавіта цяпер. Просто быў патрэбен час нейкі, каб падумаць, першае, што зроблена до 2026 года. Што добрага, што недобрага, паразмаўляць з тымі, хто ўнутры краіны, з тымі, хто за межамі, са спецыялістамі, з тымі, хто валодае рэсурсамі і таксама. То есть сустрэцца з экспертамі. І вось на гэта ушоў нейкі час. Вось паўгады пасля лютага, калі я сказаў, мне павінна нейкі час. Акрамя таго, я сказаў, што мне было патрэбна неяк уладкаваць собственнае жыццё. Каб я разумеў, а што ж і як я буду карміцца, не толькі на дапамогу джоб-цэнтра ці гранты. Ну, гранты гэта не мае. Вось, таму што гранты, як кажу, грант не зарабляецца, грант даецца, а я ўсё ж такі ўсё жыццё зарабляў грошы. Ось, і таму мне трэба неяк было знайсці тое, што каб я мог зарабляць грошы. Вось адказ. Вось гэты два нейкіх такіх моманта, і пакуль я іх не вырашыў, і нічога я не казаў. Так, ну і сказалі, у тым ліку, вось вы сказалі, прэзентуючы гэтую сваю ініцыятыву Беларусь Нетворк, вы сказалі пра тое, што беларусы не сталі слабейшымі за гэты час. Просто вось гэтая сіла, которая у іх была ў 2020 годзе, яна не можа знайсці гэты шлях. А што, на вашу думку, тады разарвалася паміж беларусамі? Што мы страцілі ў выніку чаго? Мы не страцілі нічога. Нас усе гэтыя гады пыталіся раз'ядноўвацца. Вось што страцілі. Некае адзінства, якое было прадэманстравана ў 2020 годзе. Вось за эти 6 гадоў шмат хто і чаго рабіў, каб раз раз'яднаць. Межы, рэпрэсіі, ціск, жыццё ўнутры краіны і па яе межаў, якое адрозніваецца, розныя праблемы, якія мы павінны вырашаць. То есть шмат чаго нас раз'ядноўвала. І вось таму гэта адзінства неяк не існуе зараз. Ёсць некая супольнасць і зразумеласць тых, хто знаходзіцца ўнутры краіны. Яны таксама розныя, але ж яны жывуць у асяроддзі, якое яны разумеюць. І ёсць нейкае асяроддзе за межамі гэтай краіны, якія таксама уласныя праблемы, але ж гэта не іншыя праблемы, чым тыя, што ёсць унутры краіны. І вось гэта сувязь зараз страчана, мне кажется. Вось. І вот Беларусь Нетворк гэта той самы мост, які павінна пабудаваць сістэму камунікацыі, зразумеласці і зноў звязаць тыя самыя порваныя ніткі, пра якія мы кажуць, которые ў 2020 годзе мы былі вузел. Зараз нас пытаюцца разарваць. Вось як я сябе адчуваю. Я дапускаю, у вас ёсць адказ на гэтае пытанне, да? Якім чынам эта бяспека мае быць зарганізавана? І ці гэта нагу рэалістычнае? Да, гэта асноўнае, над чым мы зараз працуем і думаем, гэта бяспека. Мы разумеем, што зараз у Беларусі любое аб'яднанне
калі ты не сходил в райвыканкам и не спытал, могу ли я поехать с детьми и своими собрами на природу и там провести 3 дни, то это, оказывается, уже заборонено, потому что это там массовое мероприемство. Ну, а после вы бачите, что здарывается. То есть, я не разумею, я не разумею, як жить в Украине, где я со своими собрами повинен идти в райвыканкам, каб спытать, ну, а колькі 3 ці 5? А если 3 сям'і, это уже 15 человек, блин, это уже массовое мероприемство, ці нет? То есть, где та самая граница, где та мяжа, где я зразумею, ага, мне трэба ісці ў райвыканкам ці не трэба ісці ў райвыканкам. Зараз у Гародні я чуў, што квізы таксама трэба ісці кудысьці, можа, там. Вось гэта ўсё зразумела. І гэта ўсё паказвае, што у публічнай прасторы нейкая адзіная сетка, якая скажа, што вось гэта праект там Беларусь Нетворк, гэта не працуе. Але ж маленькія супольнасці, якія змаглі нешта зделаць, існуюць. І ў Беларусі існуюць, і за памежамі існуюць. Я знаю шмат людзей, якія кажуць, мы ладзім нейкі праект, і ў гэтым праекце 15 чалавек изнутры Беларусі і 15 чалавек за мяжамі. І як гэта шутка, каб неяк там не обидеть, значит, нашу Ниву, яны очень классно мне сказали. Говорят, і галоўнае, каб про этот проект не написала наша Нива. Это жарт, я зразумею. Але ж я таксама разумею, што вот тыя проекты, якія мы будем падтрымліваць і якія мы будем камунікаваць, яны не павінны быць большими і не павінны быць у публічнай прасторы. Але ж ёсць такое разуменне, як сарафаннае радыё. Людзі будуць ведаць пра тое, што яны адбываюцца. Ну вось я хацеў і задаць гэтае пытанне, бо тое, як вы абвясцілі вось пра гэтую ідэю з Беларусь Нетворк, і тое, як вы абвясцілі ў 2020 годзе ў траўні сваё рашэнне ісці на выбары, і тое, як пачало вакол тады фармавацца так сетка з людзей, сетка са штабоў у выніку, то мне бачыцца, што і цяпер вы разлічваеце на такі ж самы падыход, што вось вы абвясцілі, зараз пачнуць фармавацца. Да, толькі гэта будет не публічная сетка. І гэта будет дробная сетка. То есть, калі нам трэба было моцныя сеткі, якія там ствараліся, я б сказаў так, зверху і ўніз, то здесь не. Павінна быць нейкія кропкі, маленькія кропкі, якія паміж сабой звязаны. То есть, вось гэта вельмі зручна, чтобы каб былі небольшие, потому што калі яны будуць большие, гэта будзе небяспечна. Вось. І мы все ведаем, што ваш сын дагэтуль за кратамі, спадар Эдуард, і як гэта ўплывае факт і нагу гэтая гісторыя, як яна ўплывае на вашу матывацыю менавіта ў гэтым праекце, у палітычнай вашай грамадскай дзейнасці? Ну, тое, што мой сын за кратамі, яно заўсёды для мяне ўплывае толькі ў адным кірунку. Я раблю ўсё, каб ён як мага хутчэй аказаўся на волі. І не толькі ён, але ж і тыя, хто застаецца ў няволі і з нашага штаба, і тыя, хто іншыя палітвязні, якія знаходзяцца. Гэта той кірунак, у якім я не спыняўся і якія прадаўжаю і там сустрэчы, і перамовы, і тое, што ад мяне залежыць, я раблю. Што касаецца или што датычыцца таго, што як эта гісторыя будзе на праект. На мяне, гэта для мяне неяк незразумела, таму што заўсёды, калі ёсць закладнікі, камусьці нейкія робяць прамовы, типа там дай тое, не рабі тое, там вось за ўсе 6 гадоў, што я быў у зняволенні, і ў зняволенні знаходзіўся мой сын, ніколі ніхто са мной не размаўляў на гэту тэму. Я не ведаў, што адбываецца з маім сынам, і мне ніхто не пагражаў, мне ніхто не казаў, вось ты гэта робіш так, і таму твайму сыну будзе там кепска.
рабі вот так, і йому будзе лепей. Ніхто не кажа нічога. І таму я зразумею зараз, што раблю я что-то, не раблю я что-то. Я так разумею, што на яго, ну, у всялякім выпадку зараз я не разумею, што трэба рабіць ці не рабіць. Рызык адзін і той жа. То есть з ім абходзіцца так, як з закладнікам, але ніякіх умоў мне ніхто не кажа. Чаму, на вашу думку, тады было такое рашэнне прынята? Не ведаю. Гэта нейкі, я кажу, нейкі такой незразумелы, хай будзе, хай гэта помстка можа. Вот простая помстка. Помстка не толькі можа мне, можа там і майму сыну за тое, што ён некалькі казаў, калі там у 20-м годзе мы сустракаліся і Лукашенко адказаў, што пытаўся сказаць, што ты, ну ладно, ты сам ішоў у гэту пастку, але з чаго ты ўсцянуў самага там роднага і дарагога для цябе сына, і тады мой сын сказаў, што Александр Григорович, гэта мой выбор. Ён сказаў, гэта яго быў выбор. І тым самым, можа, даў паняць, што як закладнік, ён, ну, раз гэта яго выбор, то ён не закладнік. Ён ішоў у гэтую кампанію сам. Гэта, да, я яго папрасіў, значит, і ён быў вельмі патрэбен мне, як і ўсе людзі з нашага штаба, але гэта быў яго выбор. Можа, гэта, я не ведаю, на самом деле, чаму гэта адбываецца, ну, чаму адбываецца, і гэта моя боль. Вернемся так зноў да вашага гэтага праекта. Які вы бачыце гарызонт рэалізацыі гэтага праекта? Бо вы самі сказалі, што гэта будуць дробныя нейкія ініцыятывы. Да, і у нас ёсць, я разумею, што вы кажаце, до конца года, гэтага года, мы павінны, адказаць на пытанне і вырабіць или зрабіць крытэрыі для праекту. Крытэрыі зразумелыя для тых, хто трымае рэсурсы, для тых, хто можа яго атрымаць. Мы павінны зрабіць уже, абвясціць о нейкіх праектах, якія пачалі працаваць. То есть, вось гэты праект зрабілі. Пра яго гэта можа не гучаць як вось гэты праект стартаваў таму, што яго падтрымала или там дзякуючы Беларусь Нетворк. Не, я гэта не ведаю. Але ж мы будзем ведаць. Гэта будуць ведаць людзі, якія там датычацца да гэтага праекта. То есть до конца года мы павінны вырашыць прынцыпы, мы павінны вырашыць, хто будзе нас падтрымліваць у сэнсе рэсурсаў, хто нас будзе падтрымліваць у сэнсе нашых партнёраў по праектам. Мы павінны сфарміраваць каманду, якая будзе, не шмат людзей у гэтай камандзе будзе, но якая будзе точно у всялякім выпадку працаваць над гэтым праектам, і до конца года мы павінны зрабіць 1 ці 2 праекта. І гэта вось ёсць ваш твой асноўны грамадска-палітычны праект. Да. Так, дзе будуць все вашыя высілкі, то бок партыя вось разам, што было, яна пакуль на замарозцы, на паўзе. Здесь партыя разам нейкая такая, таксама напрамак. Гэта палітычны напрамак. Ён рэалізуецца ў асобны праект, добра. Если мы знойдзем таго, хто скажа, што вось, нам патрэбна там, і яны кажуць, што нам патрэбна нейкая грамадзянская супольнасць. Таму што партыя, якая партыя? Партыя разам, давайте вернемся ў 20-й год, калі была гэта ідэя. Партыя разам была партыяй, якая павінна была зарэгістравацца ўнутры Беларусі. Яна павінна быць беларускай партыяй, а ніколі не мігранцкай нейкай партыяй. Зараз партыі Беларусі есть людзі, якія кажуць, што яны там актывісты, яны там прагаласавалі гатовыя, але ж яны ў Беларусі нічога не могуць зрабіць. Яны не могуць прыйсці і сказаць, ну хорошо, будзе не разам, а будзе не разам. Там, я не ведаю. Але ж гэтага немагчыма. Таму партыя як партыя, беларуская партыя, існаваць унутры краіны яна не можа. Как партыя
За межамі, ну вось я вот, давайте уявім сябе, мы прыходзім у Польшу і кажам, давайте зарэгіструем нейкую партыю, якую будзе бараніць там беларусаў унутры краіны. Ну, я, можа, конечно, Польша і зарэгіструю гэту партыю, але ж таму я бы сказаў так, што трэба зразумець, які рух павінен быць. Хто возьме на себе адказнасць? Гэта будет грамадзянскі рух, ці нейкая другая, гэта будзе партія или нет. У нас нужно, і мы павінны адносіцца да разам як да супольнасці людзей, якія хацелі ўдзельнічаць у нейкім палітычна-грамадскім жыцці. Вось гэта аб'яднанне людзей, якія хацелі бы удзельнічаць у палітычна-грамадскім жыцці, можна называць разам. Но гэта не партыя, гэта нейкая супольнасць. І яна ёсць, а яна існуе. Таму што і па-за межамі ўнутры краіны гэты людзі ёсць. Але ж калі мы селі і думалі, ну што, будзем іх будзіць, як іх будзіць? Скажем, вось давайте свои там данные и там скажем, что мы опять разом. Не, гэта не працуем, гэта небяспечна. Вы сказали, что перед тым выйсці вот з этой ідэі гэтага проекта Беларусь Нетворкінг зрабілі такую фактычна рэвізію таго, што ўжо было зроблена так дэмакратычнымі сіламі, грамадскімі ініцыятывамі. І вось гэтая ваша прапанова. І вы прыехалі сёння таксама на канферэнцыю сюды, і тут вось вас запрасілі на гэтую панель пра вокны магчымасцяў, як нам гэта карыстацца, так на што вы адказалі, што для мяне цяпер асноўнае выклік, так, і пытанне гэта як вось вярнуць гэты давер беларусаў. Не толькі давер, але і каштоўнасць. Вось, вот я бы хацеў бы удакладніць, якую каштоўнасць мы страцілі, на вашу думку? Як мы вырашаем праблемы беларусаў унутры краіны? Якія праблемы мы вырашаем для беларусаў унутры краіны? І адказ, гэта небяспечна для тых, хто ў краіне, гэта не адказ. Гэта не адказ. То есть, это тое самае. Вось давайте пачакаем. Калі мы Не, гэта так не працуе. Няма магчымасці зрабіць шмат. Але ж хоць па кропельку мы можам гэта зрабіць. Але зараз мы, на маю думку, мы прыйшлі і кажам, не, унутры краіны рэпрэсіі, унутры краіны праблемы, яны там баяцца, нічога нельзя зрабіць, і рабіць, раз нічога нельзя зрабіць, рабіць мы не будзем. Не, для мяне гэта не працуе. Раз мы не можам нічога зрабіць у вялікім нейкім сэнсе, па кропелькам, я магу дапамагчы аднаму чалавеку. Если я могу дапамагчы аднаму чалавеку, я могу гэта рабіць. Я уже казаў, калі ты не можешь спасти страну, спасай людзей. Не ўсіх, хотя бы аднаго. Калі ты не можешь дапамагчы краіне, дапамагай людзям. Вось Беларусь Нетворк — гэта та сістэма, якая дапамагае, якая будзе спрыяць дапамагаць людзям. І вось гэта каштоўнасць. Каштоўнасць можа не ў вялікім сэнсе, але з маленькіх вот этих кропачак і будзе фармавацца вялікая каштоўнасць. Так, я дапускаю, што шмат каго можа і зматывуе ваш адказ, але дапускаю шмат, хто можа падумаць, што тое, што няма магчымасцяў, мы ад Віктара Дмітровича не пачулі нічога новага, што няма шырокіх магчымасцяў уплыву сапраўды на сітуацыю ці неяк на развіццё таго ж самага дэмакратычнага руху. Але што можа зрабіць кожны з нас? Вось пытанне я канкрэтызую, бо вы сказалі таксама, што сёння так насамрэч адзіная толькі дылема існуе для вас. Гэта Беларусь будзе незалежнай ці не будзе? І што вось сёння якраз гэты час, калі нешта можна змяніць, скажем так. А вось вельмі цікавае пытанне, і я адказаў на яе наступна. На панелі яно ж гучала, а што будзе, калі Беларусь страціць незалежнасць? Ці ўжо страціла? Ці ўжо страціла. І ўсе сказалі, не, мы не верым. Мы чакаем, што ўсё будзе. Через год, через 10, через стагоддзе.
Так вось, Беларусь Нетворк – гэта сістэма, у якой ёсць план Б. Калі ты будзеш дапамагаць, калі ты будзеш павялічваць сваю каштоўнасць, то, канешне, вельмі добра гэта рабіць у незалежнай краіне. Але ж ты гэта будзеш рабіць незалежна ад таго, краіна незалежная ці не. Вось гэта вельмі, я думаю, што гэта адно з асноў прыдаць каштоўнасць кожнаму з нас незалежна ад каштоўнасці краіны. То есть, вось калі мяне пытаецца Беларусь, я заўсёды кажу, а што такое Беларусь? І мне, ну как, гэта прырода, гэта азёр. Да, но Беларусь – гэта людзі. Беларусь Нетворк – гэта сістэма дадатковай каштоўнасці кожнаму з нас. А калі вот так канкрэтызаваць, што нашай аўдыторыі кожнаму можна рухацца хаця б у гэтым кірунку? А вот з гэтага мы і пачынаем. У анкеце написано, што ты хацеў бы і мог. Прыходзіць нехта і говорит, у мяне ёсць 3 гадзіны ў нядзелю, 3 гадзіны ў нядзелю, якую я магу даць свой... Вось як было ў 2020 году, годзе запусцілі ў Берыка. Я могу 2 гадзіны поездить на своем автомобиле и штосьці зрабіць. Я могу выйсці и дать воды на пикете, покормить тых, кто там сядзіць у гэтым пикете и там збірае подписы. Вось так и здесь. Напиши, что ты можешь зрабіць. А мы будем уже думать, кому. Я могу посядзець с чьим-то собаком. Ну і добра, раз ты можаш пасядзець з чым-то сабакам. За грошы, скажы, за якія грошы ты можаш за этим пасядзець. То есть, што я магу і гатовы зрабіць? Я не ведаю, што кожны з нас можа. Я не ведаю, што можаце вы. Я ведаю адно, што калі вы хацелі б што-то зрабіць, шмат людзей кажа, а куды? Вот, ну вось, я выйду на плошчу там с плакатом и скажу, я готов сядзець с нейкими гадаванцами чьими-то. Ну не. А здесь я просто написал в анкетке, у меня есть 3 гадзіны. И я готов камусьці штосьці зрабіць добрае. Вось і ўсё. Ну, прынамсі, гэтым разам, з гэтым праектам вы кажаце, што у вас ёсць варыянт Б. Да, у адрозненні так ад 20-го. Да, так вось. Не, варыянт Б ў 20-м таксама быў. Быў, проста мы не ведаем пра яго. Да, то есть, ну не, ён, это, можа, і С неяк рэалізаваўся ў 6 гадоў турмы. Так. Ой, гэта тоже праект быў. Але ж, что такое, вось, опять же, значит, якая твоя дадатковая каштоўнасць ад таго, што ты что-то зрабіў? Гэта адчуванне, то, что ты камусьці патрэбен. Гэта вельмі важна, потому что на самом деле, вось, калі вы ідзеце і камусьці... У мяне заўсёды есть такой вобраз вельмі цікавы. Аднойчы у лесе была вельмі класная такая поляна, але ж гэта было ў чашчобе. І вось там стаіць скамейка. Я не ведаю, хто ее поставил. Я ведаю, что не шмат людей залазить у эту чашобу. Но калі я пришел, я сел на яе и сказал вялікі дзякуй тому, кто ее поставил. И я упэўнены, кто ее ставил, ён ставил для сябе. Але ж ён ставил и подумал, вот нехта хтось придзе и таксама адпачне на это. И вось гэта адчуванне, калі ты штосьці зрабіў, і ты зразумееш, што і хтосьці... От мы... Гэта ж вельмі праяўляецца і здараецца на тым, як мы аставляем кнігі у нейкіх кавярнях. Мы прачыталі, мы не ведаем, хто возьме, не возьме, или еще ж. Але ж мы нейкі падзялілись, і нам гэта прыемна. Гэта прыдало нам дапоўніцца нейкай каштоўнасці, іншай каштоўнасці, тым, што мы разам.
мне не надо, каб за гэта мне далі медаль. Не. Я ведаю, што хтосьці скажа дзякуй. Дзякуй, Віктор Дмитрович, за Дзякуй гэтую вам. размову. Ну, Удачі дзякуй. вам у ваших пачынаннях.